Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Ну што ж, распачынаем наш сённяшні эфірны дзень. Я спадзяюся, цікавым вельмі эфірам, насычаным, бо з намі на сувязі будзе кіраўнік Беларускай рады культуры, заснавальнік легендарнага порталу Тузін FM Бай Сергей Будкін. Добрый дзень, Сергей. Да, прывітанне, Зміцер, спадзяюся, сувязь будзе нармальная. Так, да, сапраўды, я адразу папярэджу наших слухачоў і гледачоў, што, на жаль, паколькі няма магчымасці сустрэцца у студыі, як это звычайна мы любілі рабіць з Сергеем у студыі Еўрарадыё у Мінску. Зараз мы ў розных краінах, Еўрарадыё ў Варшаве, Сергей у Таліне, таму даводзіцца праз такую інтэрнэт-сувязь, якая не заўсёды, на жаль, бывае адпаведнай нашым жаданням і чаканням. Тым не менш, спадзяюся, што ўсё будзе нармалёва і мы удала пагаворым. Сергей, давай пачнем. Шмат такіх сур'ёзных, не вельмі прыемных тэм і навінаў са сферы культуры, якія я планую абмеркаваць з табой, але давай, можа быць, пачнем з такога, я не ведаю, прыемна-ностальгічнага. Буквально на мінулым тыдні, у мінулую суботу, я сярод іншых людзей пісаў у Фейсбуку такі ностальгічны допіс з нагоды юбілея музычнай газеты. Але не толькі музычная газета святкуе пэўную дату у гэтым месяцы. Тузін гітоў. Раскажы пра тое, што ўсё ж такі пра адметнасці, пра дату, пра тое, што, на твой погляд, азначаў гэты партал у культурным жыцці Беларусі. Да, я спадзяюся, што пра гэта будуць распавядаць самі людзі, як паўплывала на іх гэты праект, потому што 12 кастрычніка яму споўнілася 18 год. Ён ужо не актыўны, як музычны партал, як хіт-парад, які ўсе, хто сачыў за беларускай музыкай, памятаюць, але мы вырашылі да 18-годдзя падрыхтаваць вось такі сюрпрыз для тых, хто цікавіцца тым, што адбываецца ў беларускай культуры, і зрабілі такую галерэю праектаў на галоўнай старонцы Тузін FM Бай, дзе сабралі самыя такія істотныя, самыя важныя праекты. Іх было сотні, калі лічыць разам з канцэртамі, фестывалямі. Але вось такія буйныя, як, напрыклад, перезагрузка, дзе спявалі зоркі з розных краінаў па-беларуску, як, напрыклад, Тузін немаўля, дзе былі агучаны беларускія нямыя фільмы, як, напрыклад, апошні золак, праект вялікі, маштабны, прысвечаны тэме смяротнага пакарання, і як, напрыклад, нерастраляны, які перарос проста сам сябе, да, і выйшаў на нейкі ўжо ўзровень па-за намі. Я могу працягваць доўга і шмат, можаце самі пацікавіцца. У кожнага вялікага праекта цяпер ёсць свая старонка, дзе можна паслухаць, паглядзець, пачытаць пра яго, потому што я бачу, што змянілася ўжо пакаленне, якое не ведае, што адбывалася там 10, скажем, 5-15 год таму. І натуральна, што для іх, магчыма, гэта стане адкрыццём. Сапраўды, да, такое назіраецца не адзін раз, калі вырастае пакаленне, і вот неяк губляецца сувязь пакаленняў, ці як это назваць, калі... Пераемнасці няма, так. У чым прычына? Вось ты ж ўсё ж такі у гэтым аналізе, скажем так, беларускай культуры шмат гадоў. От тваё меркаванне, чаму этой пераемственнасці няма? Мне здаецца, прычына простая, потому что люди пагружаны ў рускае інфармацыйнае поле і культурнае поле ў тым ліку, і яны сябе атаясамліваюць з героямі чужой краіны. Поэтому тое, што значыла там для нас, потому что я лічу, што мы пераемнікі пакалення 90-х, да, то есть мы там рослі на краме, НРМ, там, новым небе, потым наступная там генерацыя, яна вот росла ўжо на Тузіне, але вот тут прычына нейкія следчыя сувязі адсутнічаюць, потому что шмат чаго няма, да, то есть, што тут як бы расказваць пра тое, што Беларусі не патрэбна афіцыйна, я маю на ўвазе, беларуская культура, беларуская мова, то есть гэта ж ідзе ад ідэалогіі, да, і дзяржаўнай волі.
поэтому тут все складана сапраўды і беларускую тэму даволі цяжка адкрываць, і трэба быць добра зматываваным, а гэтай матывацыі, як правіла, не дае ані садкі, ані школы, ані універсітэты, і на жаль і сямейнае нейкае асяроддзе таксама не дае чалавеку гэта адчуванне сябе часткай, да, Беларусі, часткай беларускай культуры. Гэта не перадаецца з вусна ў вусна, і я спадзяюся, што ўсё ж такі атрымаецца адбудаваць пакаленне, ад якога пачнецца ўсё ж такі далі гэта пераемнасць, ну, пры нашым жыцці. Ну, мы не один раз казалі, звярталі увагу про тое, якія рэпрэсіі там закранулі зараз не толькі дзеячоў культуры як частку ўсяго беларускага грамадства, якое ўсё было закранутае гэтымі рэпрэсіямі апошняга часу, і мы кажам про тое, што вось фактычна зараз дзеячы беларускай культуры, якія, па-першае, выказалі сваю пазіцыю, па-другое, працуюць такой у нацыянальным накірунку беларускамоўнай і гэтак далей, яны зараз займелі забарону на прафесію. Але мы-то людзі, як казаў Панікоўскі, раньшего времени, ведаем, што фактычна ў гэтай дзяржаве пры гэтым рэжыме забарона на прафесію для беларускамоўных музыкаў, да прыкладу, яна існавала фактычна заўсёды. Так, безумоўна, гісторыя забаронаў цягнецца як бы не з 2020 года, а з 95-го, да, пасля рэферэндума, калі пайшлі першыя забароны. І сапраўды уменне выжываць у гэтых умовах, в прынцыпе, не толькі для беларускамоўных артыстаў, але ў прынцыпе для незалежных творцаў, яно такое вельмі парадаксальна, потому что здаецца, што ну ўжо нічога не расце, не прарасце, няма спрыяння, няма там паліву, да, сонца, няма умоваў для таго, каб штосьці расло, але оно ўсё адно расце, ўсё адно як бы з'яўляюцца цікавыя творчыя нейкія альбомы, там, да, фільмы, не ведаю, творы мастацтва насуперак. І як бы атрымліваецца, што мы становімся толькі мацней вось з цягам гэтых 25гадовага вось гэтага прыгнёту, да, то есть на жаль мы губляем час, да, на жаль мы там стареем там і гэтак далей, але мы выжываем, да, і ўсё ж такі ў гэтых умовах несвабоды ствараем нейкі свой свет, да, у якім які вот пазітыўны, да, які будзе мець абавязкова працяг, на гэты досвед будуць абапірацца і на гэтыя вынікі наступныя пакаленні. Нас будуць вывучаць, да, то есть у падручніках будучага. У гэтым няма для мяне сумневу. І мы закладаем зараз, ось, я кажу пра ўсіх, як бы, хто працуе ў культуры, гэтыя 25 год якраз вот гэты падмурак будучы цалкам свабоднай, да, і незалежнай Беларусі. У сваім інтэрв'ю новай газеце, дарэчы, нашаму партнёру і нашым добрым сябрам, ты сказаў такую цікавую фразу: калі б вось гэтыя прадстаўнікі, там супрацоўнікі так званага там губазіка там ці следчага камітэта арыштавалі, там затрымалі Алексіевіч, то яны б і не зразумелі нават, хто гэта такая. Ім бы было дастаткова для того, каб супраць яе там нейкі пратакол скласці, паглядзець, на якія тэлеграм-каналы яна падпісаная, і ўсё. А хто яна, што яна, які там Нобель, там, што там, для іх не мае ніякага значэння. Але вот, можа, я скажу такую рэч не вельмі прыемную. Для большасці беларусаў беларуская культура да жніўня 20-го года, может быть, нават да верасня 20-го года, яна для ўсіх было такое: хто гэта, што гэта, які Вольскі, які Варашкевіч, які Нізкі там са свабодным тэатрам. Ну вот ім-то падзею і гэтыя дваравыя канцэрты далі магчымасць пазнаёміцца, адкрыць для сябе, што вот мы, да, оказывается, там можам. Можа, гэта такі першы крок на шляху вот той пераемнасці, пра якую мы казалі. Да, натуральна, што вельмі значнай частцы беларусаў было няёмка, да, за тое, што яны беларусы, яны пра гэта не думалі, і гэта ўкладалася як бы цягам дзесяцігоддзяў, в прынцыпе, да, і у іх бацькоў і родных і гэтак далей. То есть это псіхалогія, да, такая раба, да, правінцыйнасці псіхалогія. То есть
і гэта ўжо, мне здаецца, добра даследаваная тэма. І натуральна, што калі з'явіліся падставы для гонару, людзі адкрылі саміх сябе ў гэтым, да. І на вялікі жаль, вось гэтыя 25 год, да, за які маглі нарадзіцца вось ты, які сапраўды бы абаранялі нас, да, там, я маю на ўвазе сілавікоў, ты, якія бы стваралі ўмовы для творчасці, я маю на ўвазе чыноўнікаў, ты, хто зараз секунду. Так, прабачце, тут замінка. Ну, мы гэтыя 25 год тым не менш не страцілі, потому что я кажу, што назапашана вялікая колькасць матэрыяла, да, які стане потым як бы тым, што будзе натхняць, на чым будуць вучыцца новыя наступныя пакаленні. Поэтому я бы все ж таки глядзеў больш-менш пазітыўна, наколькі гэта, конечно, магчыма у гэтых умовах, але на жаль, да, як бы узровень як бы культурнасці, так скажем, культурнага развіцця і інтэлекту, да, як бы у шмат якіх беларусаў просто, на жаль, не адпавядае таму, чаму б хацелася. Сергей, давай яшчэ, можа быць, да, ну, больш-менш прыемных навінаў. Мы ўзгадалі пра тузін гітоў, твой партал, які на сёння, на жаль, ужо, як ты скажаш, не жывы, але... Ну, чаму, на жаль, ён выканаў сваю місію абсалютна дакладна. Я зразумеў, што вось ён скончыўся ў гэтым моманце, да, калі хіт-парады там перасталі быць цікавымі, потому што місія была як бы вось разлічана, як аказалася, на год 17, да, то есть далі цягнуць мёртвае цела. Як памятаеш, мы размаўлялі калісьці, мы аднаўлялі рок-каранацыю год 15 таму, і была размова, ці варта цягнуць гэтае цела рок-каранацыі, якая сваю місію нібыта што і выканала. Тады я падумаў, што варта, і памыліўся, потому што сапраўды як бы некаторыя з'явы, якія ўжо як бы выканалі свае задачы, яны павінны застацца ў гісторыі. Таму тузін працягваецца, але ў новай якасці, у тым ліку у тых праектах, які зараз робяцца пры ўдзеле Рады культуры. Давай мы пра праекты пазней. Ты вот закрануў ўсё ж таки такую для мяне вельмі цікавую тэму. Можа быць, вот як ты лічыш, можа быць, ты все ж таки зарана закрыў гэты праект. Да, у пэўны час уже там, скажем, за некалькі гадоў да падзеяў 20-го года такое адчуванне было, што вот тузін гітоў, тое, чым вот займаўся Будкін у межах гэтага праекту, гэта было такое вот як, ну, нейкі там ружовы поні ў вакууме, там расказваем пра нейкія там гіт-парады, дасягненні, але гэта мала каму цікава і ўсё. Але вот потым здарыліся падзеі 20-го года, і тое, як на іх адрэагавала беларуская культура, беларускія творцы, колькі песен з'явілася, колькі твораў з'явілася. І тут бы партал акурат такі спатрэбіўся, каб усё гэта вот можна было, ты ж самыя гіт-парады з новымі песнямі. Бачыш, у чым тут справа, паколькі як бы мы займаемся, то есть я займаюся гэтым паслядоўна і сістэмна і расту разам са сваімі праектамі, то есть разам са сваімі нейкімі там жаданнямі, мэтамі, то я, ну, каб жыць і развівацца, я павінен рабіць нешта далей, да, то есть я не магу рабіць тузін узору 2003 у 2021, потому что я уже не адпавядаю таму ўзроўню, я пайшоў далей. Але, на жаль, я іду не синхронно, да, потому что грамадства развіваецца інакш, да, і гэтыя людзі, якія маглі бы зацікавіцца гэтым в 3-м, в 5-м, в 10-м, в 15-м дайшлі до гэтага у 20-м. І гэта не значыць, як бы, што я павінен як бы ісці нага ў нагу з імі, потому што мне цікава адкрываць далей нешта. І тут штука такая, да, што мы там здымалі калісьці 3 гады і наздымалі 140 выданняў праграмы Белсат Music Live, ці паказалі просто ўсё суквецце, разнастайнасць беларускай музыкі, прычым у выдатнай якасці, як па відэа, так і па музыцы. Да, прагляды там былі слабыя, да, я падазраю, што праз гэта у тым ліку праграму закрылі. Але яна стала патрэбная вось таксама пасля 20-го года, потому что я не ведаю, там песня Шаркуновая одна толькі, да, там
сабрала там ужо 700 тысяч праглядаў. Это, напэўна, раўняецца ўсім праглядам усіх 140 праграм, да, які былі да гэтага. І я бачу, што зараз лічыльнік праглядаў пайшоў просто шалёнай хуткасцю расці на тых праектах, на тых як бы відэа, якія былі 3-4 гады таму. І мне здаецца, што вось у гэтай нашай несінхроннасці, да, з часткаю грамадства якраз і ёсць прыгажосць. То есть мы робім як бы тое, што будзе будучыняй для тых, хто захоча адкрыць для сябе сапраўдную Беларусь. І гэта прикольно. Добра, тады давай пра тое, што зараз актуальнае для Сергея Будкіна, чым ён займаецца, якімі праектамі Беларуская рада культуры. Я бы тут разделял все-таки Сергея Будкина и Белорусскую раду культуры, потому что есть как бы, моя особистая некая зацікаўленасць у нечым, і ёсць конкретно справы рады. Таму я кратка, напэўна, пра індывідуальныя нейкія рэчы. Гэта найперш проект Телебудка, які пайшоў на другі сезон, і там мне просто самому цікава разобрацца, што з гэтым усім рабіць, як далей жыць. Таму я размаўляю з тымі людзьмі, якім не цікавы і недзеля праглядаў, і недзеля выканання нейкай місіі і размовы, а дзеля таго, каб зразумець сябе самога ў гэтым разам з тымі, каму баліць прыблізна гэтак сама, які таксама шукае адказ на гэта пытанне. І ў другім сезоне я вырашыў пайсці да тых людзей, якія не беларусы па грамадзянству, але якія зацікаўлены, заангажаваны, уцягнутыя вось у гэты працэс, і якім неабыякава тое, што адбываецца ў Беларусі. Вось выйшла размова з Віцісам Ілконісам, той, хто падаваў заяву на літоўскую візу па палітычных і гуманітарных прычынах. Ведаюць гэта прозвішча, потому што яны спісывалі там як запрашальную асобу. Гэта чалавек, які неверагодна шмат зрабіў для Беларусі. Ён кіраўнік літоўскага бюро Freedom House, выкладчык. І мы як бы вот размаўлялі на досыць цікавую тэму, в прынцыпе, навошта Літве Беларусь, навошта яна так падтрымлівае, што в прынцыпе далей, калі уявіць сябе, што Беларусь стала новай, да, як мы будзем дзеліць Вітаўта умоўнага, да. Таму вось цыкл гэтых размоваў для мяне вот вельмі пазнавальны. Магу вот праанансаваць зараз тое, пра што ніхто яшчэ публічна не бачыў, не чытаў. Наступная размова будзе з Артеміем Троіцкім, і яна будзе пра Беларусь таксама. Некаторыя рэчы там ад Артемія будуць агучаныя ўпершыню, в прынцыпе. Другі праект, які просто быў ініцыяваны і якім даўно хацелася заняцца, гэта Бэйбус. Гэта не мой асабісты праект, яго зараз робіць цалкам аўтаномная каманда. Гэта першы беларускамоўны YouTube-канал, дзе будзе з'яўляцца дзіцячы контент. Пачалі мы з любімага усімі ўжо Маляваныча, які стартаваў на канале Рады культуры, але цяпер пайшоў свабоднае плаванне, потому што ўсё ж такі гэта трошки асобны проект з асобнай місіяй. І вось да яго яшчэ далучыцца каманда, якая рабіла калыханку на БТ з новым праектам «Вясёлы садок». Таксама хутка будзе анонс. І я думаю, што там яшчэ будзе набірацца контента, і я спадзяюся, што в YouTube Kids вельмі хутка з'явіцца упершыню ў гісторыі беларускамоўны контент. Па праектах рады, напэўна, тут можна размаўляць доўга, потому што праца вядзецца штодзённая. У нас зараз актуальны праект па пазбаўленню міжнароднай акрэдытацыі фэйкавага фестываля «Лістапад», які скраў назву і прысабечыў як бы сабе Мінкульт. І у меня есть вялікі спадзевы на тое, што мы дасягнем вось гэтай мэты і пазбавім фестываль міжнароднай акрэдытацыі. З пазітыўных, напэўна, яшчэ такіх цікавых праектаў мы надрукавалі кнігу Альгерда Бахарэвіча, апошнюю, якая не выйшла вось у друк па розных прычынах, і таму мы надрукавалі адзін асобнік і выставілі яго на аукцыён. Вось прадалі яе, здаецца, за 1250 евро, якія пайшлі вось у фонд падтрымкі рэпрэсаваных творцаў. Зараз запусцілі яшчэ адзін цікавы аукцыён, запрашаю паўдзельнічаць у ім. Руфіна Базлова, вядомая, напэўна, вось асабліва за апошні год мастачка, выставіла сваю вышыўку
Олесь Пушкін, таксама ее можна вось зараз пагандлявацца і набыць на аукцыёне. Таксама мы рыхтуем зараз з офісам Святланы Ціхановскай акцыю на 29 кастрычніка, прысвечаную расстраляным паэтам у 37-м. І, напэўна, праанансую таксама ўпершыню вот для Еврорадыо. Дзве падзеі мы рыхтуем. Сезон творчай рэзідэнцыі, будзе адкрыты прыём заяваў, і творцы атрымаюць шанец выехаць з Беларусі на нейкі час, каб папрацаваць над уласным праектам, і все выдаткі будуць аплочаны. І таксама вось зараз у меня адзін з прыярытэтных праектаў, пра які хочацца думаць і хочацца рэалізаваць і знайсці спосаб, як гэта зрабіць. Гэта школа арт-менеджмента, то есть потому что ніша у гэтай сферы абсолютно пустая, і адчуваецца просто недахоп людзей, якія маглі бы кіраваць культурнымі праектамі. І таму я запрашаю пра гэта падумаць тых, хто працуе ў культуры, тых, хто гатовы просто навучыцца, як працаваць з праектамі, дзе шукаць сродкі і як раскручваць, да, вось гэтую тэму, якая называецца беларуская культура. Поэтому, ну что, запрашаю сачыць за навінамі на Байкалчер. Мы не экстрэмісцкі канал, спадзяюся, им не будем, тому подписывайтесь в Телеграме, Фейсбуку, в Твиттере, Инстаграме. Слухай, Сергей, я вось зараз слухаю цябе, назіраю за тваімі вачыма, там, выразам твару, і прыгадываю, як мы, ну, можа, сколькі там, месяц таму размаўлялі з табой, і ў мяне было адчуванне, што ты ну, вельмі такі разгублены, стомлены, можа быць, нават ужо не верыш у тое, што ну, нешта зменіцца, атрымаецца прасунуць тыя праекты, за якія ўзяўся. Зараз цалкам неяк усё змянілася, павесялеўнік, вочы такія весёлыя. Адкуль энтузіазм? Слухай, ну мы працавалі в рэвалюцыйным аўральным рэжыме, то есть ад пачатку старту фонда культурнай салідарнасці, які пераўтварыўся ў Раду культуры, і гэта была праца 24/7. І неверагодная колькасць энергіі было просто вот выкінута, і ну жаліцца не буду, потому что я разумею, наколькі цяжка там шмат якім людзям у Беларусі, але ну гэта вельмі складаная эмацыйная праца і фізічная праца, і натуральна, што я сустрэўся з выгараннем таксама в пэўны момант. Я просто ну, не мог падняць руку, да, просто это было вельмі цяжка, і трэба было вельмі так прымушаць сябе рабіць, потому что ну, вельмі шмат запущено працэсаў, і спыніць это немагчыма, да, поэтому, магчыма, ты меня злавіў той момант, калі было ўсё непросто, і таму я вось зрабіў паузу там на некалькі тыдняў, і цяпер ты меня бачыш іншым. Я спадзяюся, што энергіі гэтай хопіць надоўга. Але я прыгадываю, що ты размову, ты тады з такім вялікім жалем казаў пра тое, што колькасць дзеячоў культуры, якім неабходная дапамога, там фінансавая, найперш там на аплату адвакатаў, на магчымасць выехаць тэрмінова за мяжу, там нешта ўладкавацца і гэтак далей, яна павялічваецца, а сродкаў няма. У гэтым накірунку сітуацыя на сёння неяк змянілася? Ситуация тяжкая, да, поэтому мы подумали рабіць вось такими вялікімі мазкамі, да, то есть скіраваць энергію там на распрацоўку проектаў там у тых же рэзідэнцый, да, на перакваліфікацыю нейкія проекты паспрабаваць падумаць запусціць, потому что вот эта кропкавая дапамога, то есть ну яе час скончыўся, да, то есть яшчэ ёсць нейкія спосабы там, да, здавыць, но людзі сапраўды стаміліся данаціць, сапраўды гэтая кропкавая дапамога ўжо не настолькі выглядае, як бы гэта сказаць, яна патрэбная, но яна ўжо гэты фармат сябе як бы ўжо не апраўдвае, да? То есть тут трэба, паколькі гэта ўжо такі забег сур'ёзны, тут трэба ну, як бы вельмі шмат зрабіць на будучыню. Поэтому хіба што мы гэтым будзем займацца, не адмаўляючыся там у кансультаванні, у падтрымцы там па візах, у запуску там кампаніі па падтрымке персанальная. Ну тут штука, да, яшчэ у тым, што страх павялічваецца, да, і людзі як бы ўжо не хочуць гэтай падтрымкі, яны нават не хочуць паведамляць пра факт рэпрэсій.
То есть это все часцей и часцей адбываецца, і я хочу заклікаць все ж таки пры тым, што я абсалютна разумею атмасферу страха. Я цэлы дзень, кожны дзень на сувязі з людзьмі з Беларусі і працую як бы эмацыйна там, што ну ўсё ж таки не трэба маўчаць, трэба паведамляць пра тое, што з вамі адбываецца, трэба звяртацца па падтрымку і найперш псіхалагічна, мне здаецца, тут і ёсць як бы спосабы хоць неяк дапамагчы, да, там на нейкім этапе пракансультаваць там і гэтак далей, неяк натхніць там вот с тымі же резиденциями, да, потому что у нас был пилотный запуск, и мне здаецца, что гэта спрацавала, что люди як бы перезагружаются, потому что в этом ритме, в этом забегу натурально, что не вытрымліваюць нават самые трывалые. И поэтому не варта молчать и не варта хаваць як бы тое, что з вами адбываецца. Дарэчы, Сергей, вот мы с тобой узгадывали про тое, колькі ўсяго было напісана, зроблена, знята музыкамі, іншымі творцамі пасля падзеяў жніўня 2020 года. І ну, прынамсі, я са шкадаваннем казаў, што няма зараз гіт-парада тузіны гітоў. Геннадзь, наш глядач, пытаецца, які таксама шкадуе, што тузін гітоў закрыўся, зараз пытаецца: калі ласка, распавядзіце, дзе зараз можна знайсці беларускамоўную музыку? Уже не першую праграму з Сергеем задаю гэта пытанне, адказу не атрымаў. Вот ёсць нейкі, я не ведаю, партал там ці што, дзе сабранае, ну, напрыклад, тое, што тыя тысячы песень, якія былі напісаныя па выніках ці там пад уздзеяннем падзеяў, якія адбываліся і адбываюцца ў Беларусі, пачынаючы з лета 2020 года. Ну, да прыкладу. Ну, па-першае, хочу адзначыць, што тузін в пэўным фармаце працягваецца, тому што 18 год ужо выходзіць радыёверсія. Радыё Тузін, ён выходзіў спачатку на радыё Рокс, потым на радыё Мінск і доўгі час на радыё Рацыя выходзіць. Дагэтуль штотыднёвая праграма, яе вядзе Олег Хаменка, які і вёў канцэртную версію Тузіна. І там працягваюць з'яўляцца новыя песні, там працягваюць прэм'ернікі і архіўныя нейкія там рарытэтныя рэчы гучаць. Таму заклікаю проста слухаць радыё Рацыя, там же ідзе некалькі музычных праграмаў, якія асвятляюць. Там же ёсць уласны хіт-парад, які вядзе Лукаш Сцепанюк. Таму звярніце ўвагу на сайт Рацыя.ком. Я не ведаю, наколькі этычна на адным радыё рэкламаваць другое. Ну, і на Еўрарадыё таксама гучыць беларуская музыка, таму просто падключаецеся вось да гэтых крыніцаў музычных і будзеце ў курсе. Это адзінае, што я хіба параю, потому што сапраўды нават класныя ініцыятывы нейкі, вот был тэлеграм-канал, Александр Арсёнаў яго рабіў про беларускую музыку, але і ён здаўся. І вот канкрэтных нейкіх інтэрнэтных крыніц я, на жаль, зараз не назову, потому што баюся, што іх няма. Таму слухайце радыё і вандруйце як бы па Тузіну, потому што там ёсць куча матэрыялаў, які можна для сябе адкрыць. Архіў, прынамсі, вот за апошнія 7 год у вольным доступе. Ну так, сапраўды, на ўсё зараз не хапае рук і часу, рэсурсаў, але, як мне падаецца, быў бы цікавы нейкі такі партал, дзе можна было б сабраць усё, хаця не ведаю, ці хапіла б месца, каб сабраць сапраўды ўсё, але, ну, некалі, можа быць, да гэтага рукі дойдуць у некага. Максім піша: вялікі дзякуй вам за працу, можа быць, цяпер яе вынікі не адразу бачныя, але яны сапраўды будуць, іх убачаць, безумоўна, убачаць. І Сергей, як ён так сарамліва сказаў колькі хвілінаў таму, увойдзе ў гісторыю беларускай культуры. Так што мы зараз, можна сказаць, з гістарычнай постаццю маем магчымасці гаварыць, за што гэтай постаці дзякуй ад нас усіх. Сергей, я хацеў яшчэ адну тэму закрануць. Ведаеш, наткнуўся на праграму па БТ з удзелам Аляхно, спевака такога, калі хто не ведае. Вот. І там такія фразы ад яго пачуў: голад — гэта жыццё, сытасць — гэта смерць, так і са свабодай. Дэфіцыт павінен быць у свабодзе, ён нават неабходны,
адкуль гэта ідзе, гэта навязанае нам славянскім народам еўрапейскія каштоўнасці, правы чалавека не могуць быць вышэйшымі за абавязкі. Вот так вот лічыць Алехно. Скажы, калі ласка, ці шмат ўсё ж такі сярод дзеячоў культуры людзей, якія лічаць, што рабства гэта свабода? У коле як бы, у маім атачэнні іх няма. Да? То есть я як бы адбудаваў как-то вот цягам 20 год такое коло, якое для мяне ёсць Беларусь. Задача моя, як бы, і задача тых людзей, які падзяляюць гэта кола, як бы пашыраць. І я спадзяюся, калі-небудзь у гэтае кола патрапіць той же Руслан, не кепскі мусіць чалавек, але ну таких людзей ну шчыра шкада, потому что яны не разумеюць як бы ну, прычынна-следчыя сувязі, што ад чаго расце, чаму так адбываецца. Ну як бы это ж не іх праблема, это праблема як бы адукацыі. Просто вот людзі не зразумелі як бы у гэтым жыцці нічога і спрабуюць разважаць як бы, на нейкія рэчы выпадковай нейкай генерацыі слова. То есть ну хочацца просто пажадаць як бы, ну, зразумець як адбываецца гэта ўсё, як там самаідэнтыфікацыя як бы працуе вот это вот все. Ну мне здаецца, што трэба па-новаму пайсці в школу такім людзям. То есть, не гледзячы нават на ўзрост у новай Беларусі, калі бы сістэма адукацыі адбудуецца адпаведным чынам, калі будуць новыя падручнікі, да, у тым ліку, я спадзяюся, там і Зміцер Лукашук будзе як аўтар просто геніяльных песень гурта Крама. І просто перавучыцца па-новаму, і жыццё зазяе тады нейкімі яркімі фарбамі, не будзе як бы чорна-белым і перакульнутым з галавы да ног. Дарэчы, распавядаючы пра праекты і тое, што робіць зараз Беларуская рада культуры, ты неяк вось абышоў адзін момант. Мы з табой рабілі нават адмысловы эфір колькі месяцаў таму з нагоды таго, што быў створаны такі, ну, не ведаю як, возьмем такое афіцыйнае там чыноўнічае слова камісія з выбітных дзеячоў культуры, якая пачала працаваць над праектам рэформаў у сферы культуры для новай Беларусі. Як у гэтым накірунку, што робіцца? Ну гэта вельмі цяжкі камень, да, то есть он неверагодных маштабаў, зрушыць яго з месца не так і проста, нават такой талакою, да, паважаных моцных духам і розумам людзей, потому что ну у гэтай тэме конь не валяўся, да, поэтому подбирацца да ёй трэба асцярожна, з разуменнем як бы што гэта надоўга, але што гэта абавязкова прынясе вынік. І у нас ужо сфармаваліся нават некаторыя групы, прайшлі некаторыя сустрэчы, напрыклад, па тэатру і па гістарычнай спадчыне. І ёсць жаданне працягваць. Ну, на жаль, як бы і з пункту гледжання псіхалагічнага даволі цяжка зараз размаўляць канструктыўна, да, усім нам разам, потому что бягучыя праблемы яны засланяюць вот эту перспектыву, да, гэтую будучыню, у якой мы хочам жыць і настроіць паводле як бы нашых патрэбаў і чаканнях. Поэтому гэты працэс працягваецца, но ён, на жаль, больш павольны, чым вось думалася, да. Поэтому калі гэта запрацуе на усю моц, я спадзяюся, што Зміцер, ты дазнаешься пра гэта, потому что я ця таксама бачу вот, сярод экспертаў нейкіх запрошаных у пэўных тэматычных блоках. Дзякуй за давер, не ведаю, ці апраўдаю, ну але тым не менш. І Сергей, на завяршэнне яшчэ одно такое можа агульнае пытанне. Стала вядома сёння раніцай пра тое, што закрыўся чарговы клуб у Беларусі, клуб Берлін. Вот уся гэтая ўсё ж такі сітуацыя, калі колькі музыкаў, колькі іншых творчых людзей выехала, колькі установаў закрылася. Тваё меркаванне ўсё ж такі атрымаецца у беларускай культуры не проста і не толькі выжыць. Выжывала яна заўсёды, але і перамагчы.
Да, з Берліном у меня таксама звязаны прыемныя ўспаміны, там прайшло не одна імпрэза, якую і я асабіста лазіў, і вельмі шкада, да, што месца ўжо паспела стаць культавым для музычнага андэграунду. Але ну, па-першае, калі нешта сканчаецца, гэта значыць, што пачнецца абавязкова нешта новае. То есть это ні ў якім разе не трэба разглядаць як трагедыю там і канец жыцця. Я не толькі тут пра клуб Берлін кажу, але ў прынцыпе. І абсалютна зразумела, як перамагчы, да? У дадзены момант як бы, ну, все сведчыць пра тое, што трэба хаця бы сябе захаваць, да? Захаваць сябе псіхалагічна, захаваць сябе як творчая адзінка і назапасіць гэтую энергію, потому что творчасць у дадзеных абставінах няволі, калі яна яшчэ і звужаецца, да? Потому что як бы там ни было, ну в таких абставінах конкретно, да, беларускія творцы яшчэ не былі. Поэтому іх і шэраг варыянтаў, што рабіць, і кожны тут вырашае для сябе. То есть можна, конечно, з'ехаць, пашукаць месца недзе яшчэ, можна просто залегчы на дно, да, і перачакаць, можна там адключыцца ад рэчаіснасці і зрабіць выгляд, што нічога няма, і працягваць нешта рабіць в сваёй бурбалцы, да, там як удзельнікі там X-Factor, напрыклад, беларускага. Можна адаптавацца, там самацэнзуравацца і як бы спадзявацца праскачыць у межах дазволенага, але дзе гэтая мяжа, ну, як бы незразумела, да, дзе она сканчаецца. І тут няма адзінага дакладнага рэцэпту, але тое, што беларуская культура, беларускае слова, беларуская тэма, да, яна жывучая, і што яе не ўдалося затаптаць, як бы, і раней, і цяпер гэта відавочна. Поэтому нам усім зараз трэба просто назапасіць тую стваральную энергію, якая прыдасца і якая як бы змяце усю гэтую набраць у недалёкай будучыні. Дзякуй вялікі. Спадзяюся, што так яно і будзе, і мы яшчэ не раз пачуем канцэрты беларускіх выканаўцаў у беларускіх клубах на беларускай зямлі, на якіх будуць тысячы і дзесяткі тысяч гледачоў і слухачоў, прыхільнікаў. Дзякуй вялікі. Сергей Будкін, Дзміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.